Калі ў вёску заходзілі якія-небудзь звяры, то лічылі жыхары, што гэта прадстаўнікі іншасвету. І былі прыкметы пра кожнага звера, хто ўвайшоў у вёску да людзей. Калі ў вёску прыходзіў мядзведзь ці хаця б праходзіў паўз вёску, гэта лічылі добрай прыкметаю, бо мядзведзь адчувае зло, і калі ён нешта ў гаспадара забраў, то гэта ён адвёў бяду ад хаты і ад цэлае вёскі. А калі днём праз вёску праскакаў заяц, то гэта прыкмета кепская, не іначай, як здарыцца пажар. Цыганоў таксама прылічвалі да прадстаўнікоў іншасвету. На Віцебшчыне лічылі, што калі цыганы ўваходзяць у вёску супраць ветру, трэба чакаць дажджу і граду. А калі па ветру, то будзе засушлівае надвор'е. А яшчэ добрыя прыкметы былі звязаныя з бусламі, бо калі хаця б на адной хаце ў вёсцы ёсць буслянка, то гэта знак блаславення. Таму ніхто не наважваўся разбурыць буслянку, бо лічылася, што гэта навядзе бяду на цэлую вёску.